Так? Раз. Ты можешь?
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Супокой вам. Праворуч себе стоїть королева у позолочених шатах, у оденні пярэстым. Сёння збіраемся у Брасаўскай святыні, каб ушанаваць гэтую королеву, тую, якую мы называем валадаркай, валадаркай азёраў, але валадаркай наших сэрцаў, нашага жыцця, шчаслівых сем'яў, тых, хто у ёй шукае падтрымкі, дапамогі, апоры, надзеі. І сёння мы збіраемся, каб асаблівым чынам ушанаваць яе, дзякуючы Богу за каранацыю, якая адбылася 10 год таму назад. Вялікая падзея для супольнасці не толькі тут, мясцовага касцёла, усёй нашай дыяцэзіі, але ўсёй нашай краіны. І таму на гэтай урачыстасці вельмі шчыра вітаю усіх пілігрымаў з розных куткоў нашай краіны. Шчыра дзякуючы за тое, што пажадалі знайсці час, ахвоту, каб ушанаваць Божую Маці тут, у гэтым прыгожым, утульным кутку нашай сінявокай бацькаўшчыны. Дазвольце на пачатку гэтай эўхарыстыі прывітаць усіх нашых дастойных гасцей, на пачатку яго эксцэленцыю, мітрапаліта Мінска-Магілёўскага ксяндза арцыбіскупа Тадэвуша Кандрушевіча, які ўжо зараз моліцца з намі, нягледзячы на тое, што, як ведаем, перанёс не так даўно складаную аперацыю, але, як бачым, зноў страі, зноў праслаўляе Бога, зноў кіруе каталіцкім касцёлам у цэнтры нашай краіны, але і, бачыце, мае вялікае сэрца і жаданне, каб раздзяліць гэтую радасць і памаліцца з намі тут, у нашым санктуарыі. Шчыры дзякуй, Ваша Эксцэленцыя, за вашу прысутнасць на гэтай эўхарыстыі. Шчыра вітаю ксяндза біскупа Юрія Касабуцкага, дапаможнага біскупа Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, і дзякую яму за тое, што ўжо сёння попрацаваў тут на нашай ніве, удзяляючы сакраменту канфірмацыі моладзі нашай дыяцэзіі. Отче, шчыра вітаем вас на гэтай эўхарыстыі. Шчыра вітаем таксама і айца Сергія Гаіка, архімандрыта, апостольскага візітатара для грэка-каталікоў Беларусі. Отче, дзякуй за вашу прысутнасць. Вітаю і яшчэ раз ксяндза нашага земляка, ксяндза Александра Мельчэню, галоўнага рэдактара беларускай секцыі Ватыканскага рады, дзякуючы якому мы чуем гэтыя весткі з каталіцкага касцёла ўсяго свету адтуль, з Ватыкану. Шчыра, отче, вітаем цябе на нашай літургіі. Вітаем ксяндза прэлата Андрэя Статкевіча, які разам з мітрапалітам ксяндзом біскупам Тадэушам Кандрушевічам сёння прысутны тут на нашай літургіі. Шчыра дзякуючы за вашу прысутнасць. Святарам. І хочу сардэчна прывітаць, пэўна, шмат хто памятае, святара, які быў на пачатках узнікнення нашай віцебскай дыяцэзіі, нёс на сваіх плечах вялікі цяжар працы утварэння структураў новапаўсталай віцебскай дыяцэзіі. 20 год, якой мы сёння з вами таксама святкуем, ксяндза Петра Сілкоўскага, які ёсць сёння разам з намі. Шчыра дзякуем, отче, за твою прысутнасць. Святароў з нашай дыяцэзіі, святароў таксама з нашай дыяцэзіі, працуючых у іншых, у Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, і разам з тым вітаю ўсіх таксама яшчэ раз пілігрымаў, якія прыехалі да нас з розных. Не буду называць, каб кагосьці не пакрыўдзіць, бо сапраўды са шматлікіх куткоў нашай краіны. Асаблівым чынам хачу прывітаць і падзякаваць за прысутнасць айцу Леонарду
Адушкевичу, який сьогодні промовить до нас Божє Слово не здарма, бо належить до супольності айцов Паулінов, які опікуються санктуарієм Маті Божої у Ченстохові, у Польщі. Добре, ведаем з вами це святое місце для близького нам народу, і тому хотілося б сьогодні підкреслити цю сувязь, бо наша маті Божа Брасовська, вона є той, яка так само нас боронить і в історії, вона була нашою і зостається нашою опікункою. Тому нехай Отче Слово, яке сьогодні до нас промовиш, буде ось таким знаком сувязі з тими місцями на землі, які особливим чином ушановують, несуть гонор Найсвятейшій Панні Марії. Вітаю сердечно усіх святоров, усіх сестер, братов законних на гэтай Еўхарыстыі, вас, дорогие браты і сестры, і гэтую Еўхарыстыю складаю у вашай інтэнцыі. За ўсіх тых, хто сёння ёсць тут, на гэтым месцы, за тых, хто будзе наведаваць гэты санктуарый у гэтых днях, каб добры Бог праз заступніцтва Божай Маці выслухоўваў вашыя малітвы, каб напаўняў ваше сэрцы радасцю, супакоем і так патрэбнымі нам ласкамі, за якімі і прыходзім сюды, шукаем іх у нашага нябеснага Айца. Даручаем Пану Богу ўсе нашыя справы, цяжкасці, вядома, але таксама і радасці, каб тут, на гэтым месцы, мы сёння патрапілі быць удзячнымі за тое добро, якое няспынна сплывае на нас праз заступніцтва нашай нябеснай Маці. І даручым Пану Богу гэтыя ўсе справы у Еўхарыстыі, якую распачнем, як звычайна, перапрашаючы Бога за нашыя слабасці, за нашыя занядбанні, за часам нашу нявернасць. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвятейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне, да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог, усемагутны і адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Над нами. Христе, змилуйся над нами. Земли супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, славляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля велика хвалы Твоей. Пане Божа, владару небесный, Божа Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный,
який сядеш праворуч, змилуйся над нами, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим похвалим Бога Отця. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, Ты дал нам Марию, Мати Твоего Сына, як Мати и Королеву, праз ее заступництво учини, каб мы досягнули славы Твоих сынов и дочок у владарстве небесным, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читання книги пророка Ісаї. Народ, які хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю заззяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад табою, як весяліцца ў час жніва, як цешыцца пры падзеле здабычы. Бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоных, і розгу прыгнятальніка ягонага ты зламаў, як у дзень Мадыяма. Бо ўсякі бот ваюючага жаўнера і адзенне, забруджанае крывёю, будзе кінута ў пажар на ежу агню. Бо дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спадчала на плячах яго, і дадуць імя яму, цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны Айцец, князь спакою. Будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца над тронам Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і патрымае ў правасуддзі і справядлівасці адгэтуль і навекі. Руплівасць Пана магуццяў учыніць гэта. Гэта Слово Божие.
Читання послання святого апостола Павла да Галатаў. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог Сына Свайго, народжанага ад жанчыны, падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі усынаўленне. А паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашае сэрцы Духа Сына Свайго, які ўсклікае «Абба, Ойча». Таму ты ўжо не слуга, а сын, а калі сын, то і спадкаемца Божы. Гэта Слова Божае. Пан з вами. Читання святого Євангелія паводле Луки. Бог паслаў анёла Габрыэля ў горад Галілейскі, які называўся Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў пана. І вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага, і дасць яму пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага. І валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёсць ужо на 6-м месяцы, тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл.
Гэта слова Пана. Ваша Экселленция, архиепископ Тадеуш Кондрушевич, бископ Олег Буткевич, пастор Витебской диецезии, бископ Юрий Кособудский, глубоко поважанный архимандрит Сергей, поважанные святари, консекрованные особы, дорогие браты и сестры у Христе. У сучасної історії, починаючи з 1996 года, Касцёл у Беларусі праславіўся шматлікімі каранацыямі абразаў. Усяго іх было 8. У нашай краіне каралеўскую карону атрымлівала Найсвяцейшая Панна Марія ў абразах Берасцейскім, Лагішынскім, Буцлаўскім, Мінскім у архікатэдры, Гродзенскім, Маці Божая Кангрэгацкая, Гудагайскім, Тракельскім і, канешне ж, у нашым Браслаўскім абразе. Як мы пачулі на пачатку гэтай святой імшы, каранацыя нашага абразу, нашай маці Валадаркі азёраў адбылася 10 гадоў таму. Мяркую, што большасць з вас, дарагія браты і сёстры, прысутнічалі падчас гэтай гістарычнай падзеі і памятаеце гэты момант. Сустрэча з Марыяй, асабліва на такой вялікай урачыстасці, як каранацыя яе абраза, заўсёды напоўнена веліччу. Яе каралеўскае магуцця, а яшчэ больш цеплынёй яе матчынай любові. У кнізе Апакаліпсіса апостола Яна можам прачытаць такія словы аб Марыі, Маці Божай. Жанчына, апранутая ў сонца, пад нагамі яе месяц, а на галаве вянок з 12 зорак. Бачым, што нават такія вялікія нябесныя целы, як сонца, месяц і зоркі, знаходзяцца пад яе ўладай. Калі мы молімся на ружанцы, у частцы хвалебнай мы разважаем таямніцу, якая носіць назву укаранавання Найсвяцейшай Панны Марыі. Сам Сын Божы Езус Христос надзяліў сваю маці ў небе уладай над нябеснымі істотамі і ўсёй зямлёй. Таму і называем яе каралевай неба і зямлі. Мы, якія жывём на зямлі, маем у Марыі і каралеву, нашу валадарку, і маці, пад апекай якой мы няспынна знаходзімся. Сам акт каранацыі абразоў Найсвяцейшай Панны Марыі з'яўляецца асаблівым вызваннем веры Божага народу у прысутнасць, заступніцтва і дапамогу Маці Хрыста. Пад крыжам Езус Христос сказаў сваёй маці: «Жанчына, вось сын твой, а да вучня, вось маці твая». Такім чынам Марыя стала маці Касцёла, якая пасля ў небаўзяцця
сповнила свою місію. Там уже на працягу 2000 гадоў вучні Христа звяртаюцца да яе са сваімі просьбамі і малітвамі. Святы папа Ян Павел II, які перад сваім выбраннем на пасад святого Петра насеў імя Караль Вайтыла. Калі меў 10 гадоў, перажыў трагічную падзею. У яго памерла мама. Пасля гэтага тата караля прывёз яго ў кальварыю Забжydowскую, дзе знаходзіцца цудоўны абраз Марыі. Падышоўшы да образа, тата паказаў хлопчыку Маці Божаю, сказаў: «Караль, цяпер у цябе няма тваёй зямной мамы, яна ў небе. Але вось, паглядзі, гэта твая маці, якая глядзіць на цябе. Сюды ты можаш прыходзіць заўсёды, а яна цябе выслухае». Ад гэтага моманту Марыя вела караля праз усё яго жыццё. Становячыся біскупам, ён даверыў нябеснай маці усяго сябе. А калі яго выбралі папам рымскім, Ян Павел II кожны свой дакумент заканчваў малітвенным заклікам да Марыі. Дзякуючы яе апецы і заступніцтву сёння мы маем Марыйнага святога Яна Павла II, які сваім жыццём заклікае кожнага з нас абраць сабе найсвяцейшую панну Марыю сваёй валадаркай, маці і заступніцай, якая паказвае шлях да святасці. Сёлета Касцёл у Беларусі адзначае год сям'і. Асаблівым чынам мы хочам усвядоміць сабе, чым для кожнага з нас з'яўляецца сям'я, што яна сёння перажывае і што мы можам зрабіць, каб дапамагчы ёй выканаць сваю ролю ў грамадзянстве і касцёле. Святы евангеліст Лука, лекар і мастак, паводле старажытнай легенды, аднойчы на дошках звычайнага стала, вакол якога збіралася святая сям'я, напісаў партрэт Марыі, які захаваўся, а сёння ён нам вядомы як образ Маці Божай Чэнстахоўскай. Стол аб'ядноўвае сям'ю, з'яўляецца сімвалам еднасці яе членаў, асабліва ў тыя моманты, калі яны патрабуюць зразумення, спагады, любові, а сама сям'я, перажываючы пэўныя цяжкасці, выпрабаванні, а нават крызісы, можа іх пераадолець толькі тады, калі усе збяруцца разам за супольным сталом. Сын Божы прыйшоў у свет і выхоўваўся ў сям'і. Ад Марыі ён вучыўся першых слоў. Дзякуючы ёй рабіў свае першыя крокі. Святы Лука каротка кажа аб дзяцінстве Езуса. Дзіця расло і ўмацоўвалася духам, напаўняючыся мудрасцю, і ласка Божая была на ім. Чытаючы далей у Евангеліі, паводле святога Лукі аб 12-гадовым Езусе у Иерусалимской святыні, мы пачынаем разумець, што таксама святая сям'я не была захаваная ад знешніх клапотаў і праблем. І так, як іншыя сем'і, перажывала цяжкія часы. Калі 20-гадовы Езус пайшоў са сваёй маці і святым Юзафам
у Єрусалем на свята, ён застаўся ў святыні. І, як падае нам святое Евангелие, гэтага не заўважылі яго бацькі. Уявіце сабе цяпер Марыю, яе цярпенне, якая, шукаючы свайго сына, толькі праз 2 дні, знайшоўшы яго ў святыні, нічога дзіўнага, што з яе грудзі вырвалася пытанне: «Дзіця, што ты зрабіў з намі? Вось бацька твой і я з вялікаю скрухаю шукалі цябе». Аднак Езус, ведаючы, што паступае правільна, тлумачыць Марыі свае паводзіны: «Я павінен быць у тым, што належыць айцу майму». Толькі па гэтай прычыне ён застаўся ў Іерусалімскай святыні, размаўляючы з настаўнікамі, і здзіўляў іх сваімі ведамі. Разважанне над жыццём святой сям'і заахвочвае нас звярнуць увагу на стан жыцця нашых сем'яў. Мы няспынна дзякуем Богу за тое, што сярод нас ёсць столькі добрых сем'яў, у якіх расце адказнае маладое пакаленне. Аднак добрая сям'я – гэта не заўсёды дасканалая сям'я. Кожная сям'я перажывае напружнасці, непаразуменне, цяжкасці, як у шлюбных адносінах, так і ў адносінах бацькоў і дзяцей. Сёння нас найбольш непакоіць вялікая колькасць разводаў. Забіццё ненароджаных дзяцей ва ўлоне маці і тое, што сем'і неахвотна прыймаюць вялікі Божы дар, якім ёсць жыццё, у выніку чаго ўсё меншай становіцца колькасць народжаных дзяцей. Каранацыя Маці Божай Браслаўскай 10 гадоў таму адбылася на палявым алтары, які быў выкананы ў выглядзе карабля. Карабль сімвалізуе касцёл. Святы Ян Павел II называе сям'ю малым касцёлам. У кожным будынку касцёла цэнтральнае месца займае алтар, на якім Пан Езус прыходзіць да нас пад пастацямі хлеба і віна. Гэтаксама у кожнай добрай хрысціянскай сям'і ёсць алтарык, месца малітвы. На ім знаходзіцца образ Марыі, святое Пісанне, ружанец. Уся сям'я штодзённа збіраецца на супольную малітву, менавіта момант, калі бацькі моляцца разам, з'яўляецца найлепшым прыкладам малітвы для дзяцей. Калі мы углядаемся ў образ Маці Божай, яна глядзіць на нас праз шкло іконы, нібы праз акно дому нябеснага Айса. Марыя, наша чулая маці, неспакойная, калі бачыць, што яе дзеці не ідуць яе шляхам да неба. Я памятаю з дзяцінства маю бабулю, якая чакала свайго сына, калі ён спазняўся да хаты, вяртаючыся позна вечарам з працы. Яна, рыхтуючы яму вячэру, няспынна выглядала яго праз акно. А калі сына доўга не было, яна выходзіла на дарогу і ўглядалася удалечыню, чакаючы, калі яго постаць з'явіцца на гарызонце. Таксама Марыя выходзіць са свайго дому і прыходзіць да нас на зямлю.
Асабліва гэта выразна бачна ў марыйных аб'яўленнях. Нядаўна мы адзначалі юбілей стагаддзя фацімскіх аб'яўленняў Марыі. Маці Божая, з'яўляючыся перад дзяцьмі ў Фаціме, прасіла іх, каб яны маліліся на ружанцы. І я упэўнены, што той, хто бярэ ў свае рукі ружанец і моліцца праз пасрэдніцтва Маці Божай, той як бы бярэ яе за руку, каб Марыя павяла яго да свайго сына. На шматлікіх іконах, таксама на образе нашай Маці Браслаўскай, валадаркі азёраў, як бачым, яна правай рукой паказвае на Езуса. Гэта сімвал таго, што пад яе кіраўніцтвам мы можам прыйсці да Езуса. Стаючы сёння перад нашай маці, даверым ёй нашыя сем'і, тую калыску, з якой усе мы паходзім. Бачачы цяжкасці, з якімі яны сутыкаюцца, мы спадзяемся, што тая, якая была і ёсць найлепшай маці, дапаможа ім вытрымаць усе нягоды і умацавацца ў веры і любові. Няхай яна усвядоміць нам, нашым родным, блізкім і знаёмым, што ўсе мы сям'я дзяцей Божых, але таксама кожны з нас з'яўляецца членам сям'і сваёй маленькай супольнасці, за якую ён нясе асаблівую адказнасць. Марыя, валадарка азёраў, наша нябесная матуля, захавай і ўмацуй нашыя сем'і. Маліся за нас да Сына і вядзі нас шляхам святасці і ласкі да таго месца, з якога ласкава на ўсіх нас пазіраеш. Амен. Устанем, калі ласка. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварителя неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых. Не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу,
які з Отця і Сина походять, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророків, віру у один, святий, католицький і апостольський костел, визнаю один і хрост для відпущення гріхів і чекаю у воскрешення померлих і життя вічного. Святкуючи урочистість Маті Божої Браславської, Володарки Озеров, праз її заступництво узнесем до Божого трону наші супольні просьби. Молімся за святий Костьол, каб так, як Мария, став найчистішою святиней Святого Духа. Тебе просим. Молімся за святого Отця Францішка, нашого біскупа Олега, усіх тут присутних біскупів і святаров, каб праз усё своє життя вибирали найлепшую частку, шукаючи криниці живої води, якою єсть Божє Слово. Тебе просим. Молімся за християнаў, якія вымушаны цярпець за веру ў Хрыста, каб добры Бог адарыў іх моцай і вытрываласцю ў веры, мужнасцю ў кожным уціску і упэўненасцю ў тым, што іх імёны запісаны ў кнізе жыцця. Цябе просім. Молімся за тых, хто аддаліўся ад Бога, каб адчулі мацярынскую любоў Марыі і праз яе паядналіся з Христом, Божым Сынам. Цябе просім. Молімся за невылечна хворых, каб у сустрэчы з Божай Маці на крыжовым шляху маглі чэрпаць сілы і радасць з удзелу ў цярпеннях Езуса Хрыста. Цябе просім. Молімся аб супакоі ва ўсім свеце, каб мы сярод узброеных канфліктаў, тэрарызму, нянавісці і забойстваў умелі сведчыць аб любові Бога і неслі ў свет зерне міру, згоды і прабачэння. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб, ушаноўваючы найсвяцейшую Панну Марыю, мы таксама былі годнымі прыняць паўнату Божай ласкі. Цябе просім. Дзякуючы сёння Богу за 20 год існавання Віцебскай дыяцэзіі, просім яго за ўсіх тых, хто сваім намаганнем, талентам, здольнасцямі, малітвай будаваў структуры гэтай дыяцэзіі, новапаўсталай. Молімся за майго папярэдніка, князя біскупа Уладыслава Бліна. Просім аб ласцы здароўя для яго Божым благаслаўленні. За ўсіх тых святароў, якія працавалі ў гэтай дыяцэзіі, за тых, хто ўжо адышоў да вечнасці, за тых, хто вярнуўся на сваю бацькаўшчыну. Няхай Бог у сваёй ласкавасці і міласэрнасці узнагародзіць іх працу, умацуе іх духа, а тых, хто адышоў з гэтага свету, прыме да нябеснага валадарства. Цябе просім. Божа, выслухай малітвы Твайго касцёла і праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі. Атуляй яго няспыннай апекай праз Хрыста, Пана нашага. Амен.
Ми ахиваємо таке поставши для нас хлібом Отця, Боже тепер і на віки. Благословенний Боже святого, дякуючи Твоїй щедрості, ми отримали віном плод винограду нас і працю людських. Ми хіром його тільки будемо сталося для нас напоєм духовним. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутным. На прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Христу Святому. Боже наш, що прийми гэтыя дары, якія мы Табе приносим, отдаючи пошану Найсвятейшей Панне Марії, нехай нам завсёды допомагає Твой Сын, який стався чоловіком, і віддав своє життя на крижі, складаючи Табе беззаганную ахвяру, який живе і володарить на веки вечные. Пан з вами. Угору серце, дякуєм Пану Богу нашому. Правды годно это и справедливо, слушно и избавенно, как мы завсёды и усюды Тебе складали подяку. Пане святый, Отче всемогутный, вечный Боже, и как мы отдавали Тебе належную хвалу, благословляли Тебе и прославляли, отдаючи пошану Найсвятейшей Марии завсёды Деве. Я на просдение Духа Святого зачала Твоего одинородного Сына, и заховаючи хвалу дяводства, дала свету спрадвечное святло Иисуса Христа, нашего Пана. Раз Его Твою велич прославляють хоры анёла, якие завсёды радуются перед Твоим обличием. Просим, кабы наши голосы долучились до их,
разом з ними вскликаючи. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Олегам, прысутнымі тут біскупамі і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа.
Раз Христа с Христом и в Христе, Тобе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу все веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольными от греха, и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. О Твое благодатство и мощь, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Дайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варт, каб Ты увайшоў до меня,
але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Молимся. Милосердный Боже, отдаючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, нашей Матери и Королеве, мы приняли Найсвятейший сакрамент. Покорно Тебе просим, учени, как мы могли стать удельниками вечной гостины в небе, прос Христа Пана нашего. Присядьте на хвилинку. Тое, што датычыцца нашай далейшай праграмы пасля заканчэння гэтай святой імшы, пасля таго, як атрымаем Божае благаслаўленне, адбудзецца паказ фільма, прысвечанага 20-годдзю заснавання Віцебскай дыяцэзіі. Пасля гэтага, гэта трансляцыя будзе тут у касцеле, пасля гэтага будзе набажэнства крыжовага шляху, пазней о 3 гадзіне адарацца Найсвятейшага сакраменту, набажэнства да Божай міласэрнасці, а 7 гадзіне гадзінкі аб беззаганным зачацці Найсвятейшай Панны Марыі, а 8 гадзіне святая імша перад абразом Маці Божай валадаркі азёраў, удзельнічаюць святары, якія паходзяць з Братслава, святары юбіляры, а 9 гадзіне ружанцовая молитва и о 11 гадзіне галоўная урачыстая святая імша на палявым алтары. Трываем з вами на молитве, трываем з вами перажываючы тыя прыгожыя даты, ушановуючы Бога, дзякуючы за ягоныя ласкі, перадусім ласку коронацыі абраза Маці Божай валадаркі азёраў, што ёсць знакам вялікага культу Божай Маці тут, на гэтай зямлі. Дзякуем Богу за гэты час існавання Віцебскай дыяцэзіі. І асабіста я дзякую за усіх вас, за тых, хто мае сэрца неспакойнае, сэрца, якое шукае у сваім жыцці Божай праўды, шукае Божай хвалы, шукае веры. Дзякую за усіх прысутных тут сёння святароў, братоў, сясцёр законных. Асаблівым чынам, канешне ж, дзякую яшчэ раз за прысутнасць яго эксцэленцыі ксяндзу біскупу, арцыбіскупу, мітрапаліту мінска-магілёўскаму Тадеушу Кандрусевічу. Падчас галоўнай урачыстасці будзем асаблівым чынам звяртаць на гэту увагу, але ўжо зараз хачу павіншаваць і падзякаваць Богу за 30 год яго біскупскай сакры, яго біскупскай паслугі. Ваша эксцэленцыя, гэтая дата, якая сведчыць аб велічы той Божай ласкі, якую вы атрымалі праз гэты час. І велічы той Божай ласкі, якую праз вас, праз вашыя святарскія біскупскія рукі, праз вашае сэрца і вашыя вусны Бог праліў на гэтую зямлю, не толькі на Беларусь, але таксама і на Расію, дзе былі, таксама адбывалася ваша біскупская паслуга. Таму няхай Бог будзе праслаўлены і праз гэтыя гады вашай біскупскай паслугі. Дзякую ксяндзу біскупу Юрыю Касабуцкаму, архімандрыту Сергію Гайку, усім святарам грэка-каталіцкага з касцёла, усім святарам Віцебскай дыяцэзіі, святарам, якія прыязджаюць да нас і удзельнічаюць з іншых дыяцэзій. Дзякуй вам, дарагія браты і сёстры, яшчэ раз за вашу прысутнасць, асаблівым чынам пілігрымам, тым, якія пешшу на раварах, на аўтобусах, але знайшлі час і магчымасць, каб прыехаць сюды і ушанаваць нашу маці, маці-валадарку, маці, якая ёсць крыніцай нашай святасці, крыніцай нашай
любові до Бога, крініцею нашої любові один до одного, бо яна є нашою наставницею. І тому зараз, на закінченні гэтай Евхаристії, атрымаем Божае благословення, яке прагнем удзяліць вам разом з біскупами тут присутними і отцом архімандритом Сергієм Гаїком. Повстанем, будь ласка. Пан з вами. Нехай ім'я Пана буде благословлено. Допомога наша у імені Пана. Нехай благословить вас Бог Всемогутний, Отець і Син, і Дух Святий.